Кузьма Чорны. Пошукі будучыні. Першая частка. Раздзел 3.2. Палівоцкі зброі не кінуў, а ўскочыў на худую кабылу, што без патрэбы стаяла пад ракуцькавымі вокнамі, і паімчаўся на ёй у дарогу. Гэтая кабыла была ранена на вайне ў нагу. Ракуцька вылечыў яе і ўжо асвойтваць пачынаў пры сваёй немудрашчай рабоце. «Куды кабылу пагнаў?» — крикнуў ён наўздагон Палівоцкаму, але таго ўжо і не відаць было. А тым часам стары карчмар Шымха, расказваючы няваду аб гэтым здарэнні, са слоў самога Палівоцкага, ні пра якую кабылу не ўспамінаў. Вядома, тут, напэўна, было так, што афіцэр польскага пагранічнага войска граф Палівоцкі сумысля не гаварыў нікому, што ён у нейкага ракуцькі украў худую кабылу. Як бы там ні было, Сымон Ракуцька ўзяў сабе панскай зямлі і з панскага лесу паставіў новую хату побач з той старой. Ён ужо жыў у новай хаце, ужо абгарадзіўся, абсталяваўся, абараўся і абсеяўся, як раптам вярнулася з уцякацтва гаспадыня той старой хаты. Яна была адна. Чалавека свайго і дваіх малых дзяцей яна страціла яшчэ ў першым годзе выгнанства. Муж не вярнуўся з вайны, а дзеці памерлі. Гора яе душы пачало залечвацца часам, і асабліва тады, калі яна пасля такога доўгага бяздомнага бадзяння дапала да роднага кутка. Ёй яшчэ не было і 30 год. Родны кут быў ужо крыху зіначан. Побач ужо стаяла невядомая новая хата, каля якой і ў якой усё было ў вялікім парадку. Нават чыста вымытая старызна была вельмі акуратна развешана на плоце. Відаць, тут шанавалі сваю дамоўку. Вядома, на некалькі год маладзейшаму за яе Сымону Ракуцьку яна, можа, і не была парай, але там была адзінота. К таму ж маладыя гады, штодзённыя сустрэчы каля дома і праца разам, і жыццё навоку адзін у аднаго. Маладая адзінокая жанчына неўзабаве перайшла ў новую хату нязнанага раней маладога суседа, які, здавалася, бесперапынна піў вялікую асалоду, даводзіць да дасканаласці сваю новую дамоўку. Ашчасліўленая такім паваротам свайго лёсу, жанчына вельмі часта чула ад свайго мужа: «Цяпер рэвалюцыя, а не тое, што раней. Калі дзе б не глянуў, усюды не чалавечую, а панскую зямлю бачыш». Вельмі хутка ён будаваў сваю сялібу. Цяпер ужо льга павальней, год за годам, і ўсё дойдзе да дасканаласці. Ён думаў: пойдуць дзеці, ім трэба прыгатаваць жыццё. Няхай у іх будзе людская аселасць, каб не бадзяліся па свеце, не маючы прытулку. У іх будучыня будзе не такая, як у мяне і майго бацькі. Не можа быць, каб зноў войны і згінення. Пагібелі больш не будзе. У гэтых сваіх думках ён яшчэ больш укараніўся, калі ў яго нарадзіўся сын. Сына ён назваў Тамашом і яшчэ больш пачаў старацца. Дзіўна было, што ён, такі малады, больш думае аб будучыні дзяцей, чым аб сваім жыцці. Празмерная сталасць нашых год. Скажу прасцей, ад год той, першай за нашу памяць вайны з немцамі, да дзён нашых, сённяшніх, калі ўжо вырысоўваецца як бы канец і вялікай айчыннай вайне, за ўсю гэтую жорсткую эпоху на мільёнах дзіцячых ілбоў мы бачылі і бачым маршчыну старасці. Калі Ракуцькаў Тамаш пачынаў вучыцца хадзіць, у самым разгары была польская вайна.
Яна ўжо канчалася, як у Ракуцькі нарадзілася дачка. Толькі што яе ахрысцілі, назвалі Лізаветай, як па ўсіх, хто за гады рэвалюцыі ў тых мясцовасцях забудаваўся на панскай зямлі і панскім лесам, прайшла трывога. Тут ужо больш няма рэвалюцыі. Гэтая зямля падпала пад Польшчу, і паны варочаюцца назад. Ракуцька аціх. Калі трэба было дзе загнаць загваздку ці прыбіць дошку, так і аставалася. Гэтак ён ліпеў як да часу, і ў яго жыцці вялікіх змен не адбывалася. Ужо граніца паміж Польшай і ССР цвёрда вызначылася, і паабапал яе ўжо стала варта дзвюх дзяржаў. Ужо і малы Тамаш шпарка бегаў, трымаючыся за матчыну спадніцу. А Лізавету пакінулі ўжо спавіваць. Пан жа не прыязджаў. Ужо думалася, што, можа, так і абыдзецца, ніхто і не зачэпіць злой рукой таго, што Ракуцька нарыхтаваў на будучыню сваім дзецям. Тым часам жонка сказала яму, што будзе яшчэ і трэцяе дзіця. З горкай трывогай ён падумаў аб невядомасці той будучыні, якая раней ужо здавалася яму зусім яснай. У тыя якраз часы і з'явіўся перад Ракуцькам Палівоцкі. Але ўжо не так, як першы раз, закрываўленым бокам і спакутнай просьбай у няшчасных вачах, а ва ўсім бляску афіцэра польскага войска ўсходняй граніцы. Ён явіўся не з ранейшым няшчасцем, а з цяперашняй сілай. Ракуцька адразу пазнаў яго і ўныў душой. А той адразу і пачаў тое, дзеля чаго і явіўся сюды. «Слухай, Ракуцька», — сказаў ён, — «ты паспеў ужо з чужога лесу і на чужой зямлі новую хату паставіць? Ну, нічога, не ты адзін такі, калі была рэвалюцыя. Але давай так, каб мы з табою больш не спатыкаліся. Аддай тое, што ты ў мяне забраў, і ты мяне больш тут не ўбачыш. Што я ў вас, пане, такое забраў? Золата. Ты абчысціў мае кішэні, пакуль я ляжаў хворы. Бойцеся Бога, я вам сваё аддаваў, што меў. З каменнямі крыжык, пярсцёнкі, іменны гадзіннік і яшчэ 2 гадзіннікі, якія былі пры мне. Бойцеся Бога, бойцеся Бога!» Разгневаны Палівоцкі замахнуўся, каб даць у твар Ракуцьку. Не менш разгневаны Ракуцька стаў на ўвесь рост перад Палівоцкім і прагаварыў, як абухам стукаў у бервяно. «Я, пане, выратаваў вас і вярнуў вам жыццё, а вы замест падзякі стралялі ў мяне, а цяпер робіце мяне злодзеем. Гэта ж вы самі ў мяне худую кабылу ўкралі. Дык хто з нас злодзей?» Палівоцкі адумаўся і сказаў: «Я прашу цябе толькі маё золата. Я яго і ў вочы не бачыў». «Лжэш, лжэш!» Палівоцкі выйшаў. Слуга падвёў яму каня, і ён махнуў ходу і знік. Аднак жа Ракуцька паспеў заўважыць, што перад тым, як прыняць ад слугі каня, Палівоцкі не то пастаяў у кароткай задуме, не то нават, можа, і памаліўся. Ракуцька падумаў: а можа, я яго чым пакрыўдзіў? Калі ён выказаў гэтую думку жонцы, яна, даволі такі энергічная жанчына, адказала яму, што гэтага Палівоцкага варта было б кіем змясіць на калатушу, але найлепш быць ціхім, бо ён мае сілу, а наконт крыўды, дык яго ні крыўдаю, ні праўдаю, нават жалезным шворнам не проймеш. Такім парадкам Ракуцька стаў спакоен душой.
але ненадоўга. У тым жа самым годзе, пад сярэдзіну восені, ён атрымаў позву ў гміну. Ён так і ведаў чаго. Ён жа жыве на чужой зямлі, з чужога дрэва хату паставіў. Ён жа не мог пайсці супроць дзяржаўнага закона і першымі замаразкамі выбраўся ў тую самую старую жончыну хату. А новаю яго сялібай заўладаў маёнтак. Жонка яго чакала трэцяга дзіцяці. Ён жа стаў як сугней, угнуў галаву і ўсё маўчаў, маўчаў. Колькі год працы загінула марна, а разам пайшлі ў нябыт і надзеі. Ні ў якую будучыню сваім дзецям ён ужо не верыў. Лягчэй памерці, чым астацца навек без надзеі і веры. Сымон Ракуцька пачаў змагацца з бязвер'ем і безнадзейнасцю. Ён пачаў шукаць, каб на чым пэўным спыніцца думкаю. У гэты якраз час і нагадзілася яму злая прыгода. Жонцы прыйшоў час раджаць. Дзіця радзілася нежывым, і жанчына асталася на некалькі месяцаў ляжаць у хваробе. Ён высах каля яе і каля дзяцей. Пасля пайшоў па свеце шукаць спосабу, каб жыць. Ён абышоў, можа, з паўдзяржавы і нічога не знайшоў. Але затое наслухаўся ад людзей усялякіх чутак аб жыцці па той бок граніцы. Больш як паўгода ён думаў і меркаваў у думках, і нічога іншага вымеркаваць не мог. Так ужо ім апанавала цвёрдая думка. Гэта ж не жарты. Там зямлі бяры, там жыві сабе. І нарэшце настаў момант. Перш за ўсё ён, як перад каменнай сцяной, стаў перад неабходнасцю вырашыць вялікую задачу. Ён жа не адзін. З гэтага часу і найшло на яго вялікае ўтрапенне. Раней ён быў спакойны і цягавіты. Цяпер, праўда, трапяткім ён не стаў, але спакой свой, як рысу натуры, страціў. Ён выбраў цёмную ноч, ні зор, ні месяца. Ён назаўсёды пакінуў тую гнілую хату, якая дала яму прытулак у цяжкія часы яго маладосці. А апошні раз ён зірнуў на сваю новую сялібу, у якой думаў гадаваць дзяцей, і якой цяпер заўладаў нехта чужы. Малы Тамаш ішоў подбегам, трымаючыся за бацькаву руку. Яна, спадарожніца яго жыцця, несла на руках малую Лізавету. За 2 ночы яны дайшлі да граніцы. Больш тыдня яны чакалі ў лесе навальнічнай ночы. Перад самым змрокам, выбіраючы зручнейшае месца, каб з яго рушыць у гэтую страшную дарогу, усе яны ўбачылі чалавечыя ногі. Ракуцька пабялеў і прыгледзеўся. Ужо тхнула адтуль трупным духам. Мярцвяк ляжаў увесь пад накідам моху. Самога яго не відно было. Малады ён ці стары? І хто ён? Можа, шпіён, які ішоў туды і быў падстрэлены чужой ці сваёй куляй. А ці стаў ён шпіёнам ад гадаўскай прыроды свае? Ці няшчасце яго павяло па гэтай дарозе? Ці стопудовае зло, якому патрэбны граніцы і шпіёны, прыкавала яго навек да гэтага месца? Ці можа гэта проста няшчасны чалавек тутэйшай зямлі, каля ціхай хаты якога лягла тая граніца, як пякельная жудасць заўсёды была перад яго бяззлобнымі вачыма? Ракуцька анямеў ад жаху, што такі лёс можа спасцігнуць і яго з усімі тымі, хто дорагі люб яго сэрцу. Аднак жа хутка і ноч настала.
Такое ночі ён толькі і чакаў. Пярун ляскаў кожны момант, ліло, як з бездоннага мора. Змучаны Тамаш трымаўся за бацьку і ішоў, як святы, на пакуту. Пасля 2-гадзінных блуканняў яны пачулі, што недзе тут паблізу страляюць. І гэтаму канца няма. Душа яго апала. Яна шапнула яму: «Назад! У сваю гнілую хату! Лепш там памерці з голаду, чым тут валяцца непахаванаму».